Першы візіт да сям'і Братикавых. Пасля інцыдэнту у іх пад'ездзе 17 снежня яны жывуць у гасцініцы. Кіраўнік горада не толькі прынёс падарункі дзятве, але і адказаў на пытанні, якія хвалююць дарослых і заверыў, без дапамогі іх не пакінуць. Будуць прыняты ўсе неабходныя меры, каб кампенсаваць нанесеную шкоду. Нягледзячы на жыццёвае выпрабаванне, у пакоі сапраўдны навагодні настрой. Маленькія Вераніка і Васіліса з захапленнем прымаюць падарункі. Бацькі удзячныя за дапамогу і адзначаюць, што клопат пра дзяцей у такі перыяд мае асаблівае значэнне. У межах рэспубліканскай акцыі «Нашы дзеці» Уладзімір Прывалаў наведаў таксама шматдзетныя сем'і. Радасныя усмешкі дзятвы – лепшы доказ свята там, дзе ёсць любоў і клопат. Напярэдадні Новага года галоўныя падарункі – гэта увага, падтрымка і ўпэўненасць у тым, што нават у няпростай сітуацыі ніхто не застанецца ў адзіноце.